Не магу не пачаць, канешне ж, з навіны пра рэакцыю Лукашэнкі, які ўсё ж такі пракаментаваў смерць духоўнага лідара Ірану, але пры гэтым не згадаў ані Злучаных Штатаў, ані Ізраілю, як можна трактаваць ягонае выказванне. Ну, з аднаго боку, Іран гэта даўнія партнеры, у Ірана добрыя адносіны з Расійскай Федэрацыяй, таму адрэагаваць нейкім чынам трэба. Прычым негатыўна, з другого боку, не хочацца рваць адносіны з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Таму маем тое, што маем. А ўвогуле ёсць шанцы так уседзець на гэтых дзвюх лавах, альбо у вялікай палітыцы такой позы не бывае. Ну, такая поза на пачатковым этапе, она нязручная, але пытанне, як будуць развівацца падзеі далей. Тут цікава, Той ж самы працэс, напрыклад, і ў Венесуэле, і логіка дзеянняў Злучаных Штатаў Амерыкі паказвае, што сама палітычная сістэма она можа цалкам захавацца, таму што у адрозненне ад часоў Рэйгана, больш ранніх часоў, ЗША не вядуць, пры Трампе прынамсі, аперацыі па змене менавіта правлячага рэжыма і правлячай сістэмы. Ім дастаткова проста, умоўна кажучы, зняць з дошкі адну фігуру і дамаўляцца з астатнімі, не асабліва пераймаючыся пытаннямі унутранай палітыкі гэтай краіны. Таму ў дадзеным выпадку рана ці позна і па Ірану, на мою думку, да гэтага прыйдзе. Калі мэтамі Злучаных Штатаў Амерыкі не было змены рэжыму ў Іране, таксама ЗША заяўляў зацікаўленасць спыніць ядравую праграму Ірана. Што яшчэ магло матываваць Злучаныя Штаты на гэтую аперацыю? Ну, давайте пачнем па парадку. Першае, узгадаем ядерную сделку Злучаных Штатаў Амерыкі і Ірану. Там яшчэ Еўрапейская Союз, ЗША, Іран, якая працавала першую кадэнцыю Трампа, прычым яна працавала досыць цікава, таму што сярод паралельных рэчаў былі такія моманты, што праіранскія фармаванні ў Іраку і корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі на тэрыторыі Іраку разам плечо да плеча з амерыканскімі вайскоўцамі па адзін бок барыкад, умоўна кажучы, змагаліся і біліся супраць ісламскай дзяржавы. І, напрыклад, горад Масул вызвалялі яны разам, як хаўруснікі. Але праз 2 гады, калі на тэрыторыю Іраку ісламская дзяржава ўжо была не патрэбна, Трамп выходзіць з гэтага пагаднення раптоўна. Пры гэтым яшчэ раз узбагачаны ўран, які быў у Іране, ён застаецца пад кантролем МАГАТЭ. Еўрапейскі Союз доўга спрабаваў выратаваць гэтую здзелку, не атрымалася. Потым некалькі разоў вяртались да перамоваў, але пытанне для амерыканскай дыпламатыі, што вярнуцца на старых умовах, гэта было б нелагічна, таму што ў такім выпадку, што ж зрабіў амерыканскі прэзідэнт, навошта выходзілі са здзелкі? Значыцца, патрабаванні больш. Для іранскае кіраўніцтва таксама вярнуцца на старых умовах, гэта значыць, нас падманулі адзін раз, падмануць і другі раз. Гэта таксама з пункту гледжання ўнутранай палітыкі завышала патрабаванні, таму здзелкі не было. Станам на сёння давайте узгадаем заяву Трампа пасля першых ракетных абстрэлаў іранскай тэрыторыі, не так даўніх, разам з Ізраілем, калі Трамп заяўляў, што Іран пазбавіўся магчымасці ствараць ядерную зброю. На некалькі год. Раптам праз пару месяцаў аказваецца, што амаль стварыў. Таму рэальныя мэты крышку іншыя. Рэальныя мэты гэта змена баланса сіл у рэгіёне раз, гэта абмежаванне магчымасцяў Ірана ўплываць на іншыя краіны, гэта Ліван, Сірыя, Йемен, Паўночная Афрыка, што накладаецца на інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі, з аднаго боку кантраляваць лагістыку, з другого боку гэта нафтаносныя рэгіёны. І трэцяе, гэта перайсці да новай сістэмы супрацоўніцтва з Іранам, але у тым ліку па гандлю нафтапрадуктамі, з пункту гледжання і некае эканамічнае супрацоўніцтва, але пытанне, што гэта магчыма, зноў-такі па кейсу Венесуэлы. Таму для Злучаных Штатаў Амерыкі вельмі важнай рэччу, тут варта пачытаць проста стратэгія нацыянальнай бяспецы, ёсць доступ да крытычных рэсурсаў, як новых, якія забяспечваюць новую эканоміку, так і таго, што ёсць падмуркам цяперашняй існай эканамічнай сістэмы, а гэта, сярод іншага, нафта і нафтапрадукты. Адпаведна,
атрымаць кантроль над часткай збыту, таму што поўнага развароту Ірану там у экспартных потоках без вялікіх інвестыцый дамагчыся немагчыма, але прынамсі тое, што ідзе морем, гэта азначае 10-30% іранскага экспарту, гэта таксама істотны ўплыў на рэгіён. Ну і плюс была паспеховая аперацыя, гэта ўзмацняла пазіцыі Злучаных Штатаў на Аравійскай паўвыспе. Спадару Ігору, ну, мэты ёсць, яны вельмі маштабныя, але ці ёсць план? Таму што, ну, раз-пораз гучаць ад іншых экспертаў такія меркаванні, што плану-то і няма. То бок, вось удара, што за ім, як бы, ну, вот не до конца зразумела. На вашу думку, ёсць план? Доўга, на маю думку, таксама, што плана там на некалькі месяцаў ці некалькі год, што рабіць далей, няма, таму што кейс Венесуэлы ён спрацаваў, прапрацавалі. І падзеі ў Іране яны дэманструюць адну вельмі цікавую акалічнасць, што у палітычнай сістэме Ірана дастаткова шмат людзей, яшчэ раз, не мітынгавальнікаў, не пратэстоўцаў на вуліцах, а тых, хто ёсць унутры палітычнай сістэмы, якія так ці інакш, але не падзяляюць знешнепалітычны курс краіны. І так ці інакш, якія маюць пэўныя амбіцыі падняцца да кіруючых пасадаў. Чаму я раблю такую выснову? Ну, давайте так, это хуткасць, з якой былі знішчаны персаналіі вайскова-палітычнага кіраўніцтва. Хочу нагадаць, што гэтыя людзі ўжо 2 гады без тэлефонаў, без пейджера, яны перасоўваюцца проста так. То бишь, адсачыць іх электроннымі сродкамі немагчыма. Гэта можна толькі тады, калі, што называецца, хтосьці, грубо кажучы, стукнуў. Сказаў, дзе хто калі. І улічваючы маштабы, значыць, тых людзей, хто кажа, дзе хто калі, досыць багата. І, адпаведна, наколькі я разумею, ідэя Злучаных Штатаў Амерыкі і Ізраіля паступова вынішчаць вайсковую і часткова цывільную інфраструктуру і вынішчаць кіраўніцтва да таго моманту, пакуль іх, умоўныя кажучы, кантакцёры не стануць альбо прэтэндэнтамі на ўладу, альбо раднікамі тых, хто прэтэндуе на ўладу. І тады паспрабаваць дамовіцца. Але назваць гэта доўгатэрміновай стратэгіяй таксама складана, таму што нават у адрозненне ад Беларусі іранская сістэма на нізавым узроўні, не парадаксальна, на больш дэмакратычна, таму што ёсць канкурэнцыя між рознымі групоўкамі, ёсць нейкія праявы умоўныя свабоды прэсы адносна так в Іране. І ёсць моцныя інстытуцыі. От у Беларусі шмат што залежыць ад Лукашэнка асабіста. Там моцныя інстытуцыі, таму што звярніце ўвагу, кіраўнікоў нейкай структуры з інтэрвалам у 2 дні забіваюць, але сама структура працуе. Гэта азначае, што ёсць інстытуцыйная памяць, ёсць нейкія інстытуцыйныя практыкі, правілы, якія выпрацаваны гадамі. Таму казаць пра хуткаплыннасць гэтай аперацыі, што заўтра ці паслязаўтра нешта здарыцца, я б не браўся. Калі Злучаныя Штаты Амерыкі атрымаюць адну са сваіх мэтаў доступ да гандлю іранскай нафты, як гэта можа паўплываць агулам на рынак нафты, на кошты нафты? І галоўнае, нас, напэўна, цікавіць, як будзе выглядаць расклад Расіі. Ну, давайте паговорым 2 чынніка. Апроч калі, ці атрымаюць, гэта таксама вельмі важна. Ці атрымаюць, у якім аб'ёме. Таму што станам на сёння тактыка Ірана – гэта стварэнне сітуацыі, якая успрымалася як панічная, краінамі, якія наўпрост не зацягнуты вайну. Таму што буйнейшы нафтапераробны завод у Саудаўскай Аравіі, газовый тэрмінал у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, газовый тэрмінал в Амане. Сумарна гэта каля 20% сусветнай прапазіцыі. Спыненне руху танкероў з персідскай затокі, гэта 10 праз тыдзень будзе давацца ў знакі, гэта 10 каля 15% сусветнай прапазіцыі па нафце, а не меней, чым 15%. Адпаведна, кошты нафты ўжо растуць, і разлік па вялікім рахунку Ірана, наколькі я разумею, гэта пашыраць такую зону нестабільнасці, каб краіны, якія залежаць ад тых жа самых паставак, ад эканамічных ланцужкоў, каб яны пачалі ціснуць прынамсі на Штаты, каб Штаты выйшлі з гэтай аперацыі. Што тэарэтычна таксама магчыма. Таму менавіта калі
ці атрымае. У выпадку ж нейкіх перамоваў я дапускаю, што можа быць нейкае сумеснае прадпрыемства, якое будзе так ці інакш уплываць на рэалізацыю іранскай нафты, прынамсі на еўрапейскім, на індыйскім рынку і так далей, таму што фармальна Іран пад санкцыямі, але ёсць трубавод, па-перша, вялікі ў Кітай, ёсць традыцыйны накірунак экспарту в Індыю. І гэта значная частка іранскага экспарту. Іншая справа, што па якіх коштах, да, зняццю санкцый, но кошты падымі. Але от цяперашні момант, як не парадаксальна, але ён вельмі выгадны Расіі. Таму што станам на сёння венесуэльская нафта, она збольшага ідзе ў Злучаныя Штаты Амерыкі і трымае кошты на паліва там на адносна невысокім узроўні. І для Трампа да сярэдзіны лета ў краі выгадна такая сітуацыя, бо прамежкавыя выбары. І кошт галона паліва ён вельмі важны. Іранская нафта часткова з рэгіёна знікае. І вот тут вельмі важна, што калі мы гаворым пра краіны, якія перарабляюць цяжкую сярністую нафту, то якраз такі найбольш блізкі па сваіх характарыстыках гатункі гэта іранскі экспартны гатунак, гэта венесуэльскі экспартны гатункі, расійскі уралс. Таму для краінаў Еўропы, часткова для Індыі, часткова для краінаў Афрыкі, я б сказаў, што гэта адчувальна, і ў кароткатэрміновай перспектыве гэта ўзмацняе попыт на расійскі уралс. Гэта азначае, што гэта выгадна Расійскай Федэрацыі, бо два канкурэнта зніклі, Расія больш прадае і больш дорага прадае. Таму што, напрыклад, біржавыя кошты на нафту ідуць, на расійскую ідуць з затрымкай 3 дні, але пры тым, што расійскі бюджэт быў звярстаны з такім пазітыўным прагнозам з кошту нафты $59 за барэль, негатыўным, калі не памыляюсь, 51 ці 52, зараз расійскі ўралс, дакладней 2 дні таму расійскі ўралс ужо гандляваўся па 57,2. Гэта амаль пазітыўны сцэнарый. Таму у кароткатэрміновай перспектыве для Расійскай Федэрацыі гэта выгадна. У сярэднетэрміновай будзе залежаць зноў-такі ад раскладаў, якія будуць. Калі ж у выпадку, калі сапраўды умовамі здзелкі з Іранам будзе уплыў ЗША на істотную долю іранскага экспарту, нагадаць, што гэта не пра ўсю іранскую нафту ідзецца, гэта гаворка прыкладна пра 30% таго, што здабываецца, таму што большая частка ідзе в Кітай. І ад гэтых накірункаў экспарту Іран адмовіцца не можа, в прынцыпе. Нават пад любым ціскам Злучаных Штатаў Амерыкі. Але нават гэтых 30% прыблізна здабычы, гэта тады ўплыў на сусветныя рынкі, тады так Злучаныя Штаты Амерыкі могуць больш агрэсіўна весці сябе датычна коштавай палітыкі і датычна ціску на Расійскую Федэрацыю па нейкіх сваіх пытаннях. Спадар Ігор, тут варта ж згадаць наконт таго, наколькі там Расія зможа пагрэць рукі на гэтай сітуацыі, і еўрапейскія санкцыі, і адносна нядаўна ж ЗША дамовіліся з Індыяй, што яны не будуць купляць расійскую нафту, то наколькі гэта стрымлівае фактар? Я разумею, што смешна, але калі вось агучыць... Давайте. Першае. Еўрапейскія санкцыі. Еўропа фармальна не купляе, да? Далей складаем 2+2. Асноўным спажыўцом на перапрацоўку, сыходзячы з тэхналагічнага працэса нафтапераробных заводаў маркі «Уралс» з'яўляецца Еўропа. Дадзеным нумар 2. Калі браць абсалютныя аб'ёмы экспарта расійскай нафты, то летась яна вырасла. Яны ж не ў паветра прадавалі, правда? Іншая справа, праз якую кантрабандную калітку. Так, ёсць такая рэч, як замена экспартнай, назовем так, экспартнага гатунку. Гэта калі танкер, напрыклад, в услугі загружаецца на 80%, пасля пасярэдзіне Балтыкі сустракаецца з яшчэ адным танкерам з іншым гатункам нафты, напрыклад, нарвежскай. Далівае яшчэ 20. Атрымаецца, калі казаць вельмі простымі словамі, некая бадзяга, якая абзываецца экспартным гатункам нафты. І прадае якую кампанія дэ-юрэ зарэгістравана альбо в Европе, альбо дзесьці ў Паўднёвай Амерыцы, альбо на Блізкім Усходзе.
І гэтыя грошы, якія Расія атрымлівае, дарэчы, яны не вяртаюцца ў расійскі бюджэт, яны застаюцца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюзу, і яны ж фінансуюць паралельны імпарт таго ж самага тэхналагічнага абсталявання праз трэці краіны. І гэта схема працуе апошнія 2 ці 3 гады. Рэальна ўплываць на аб'ёмы экспарту можа толькі рэальна паляванне за тым, што называецца ценевым флотам. Гэта старыя танкеры, якіх можна злавіць у тым выпадку, калі яны адключаюць сістэму, скажем так, адсочвання праз спадарожнік, вось гэту сістэму бяспекі, а гэта ўжо ёсць парушэнне, для того, каб зайсці ў расійскі порт і загрузіцца. На моманце выхаду, што іх гэты транспортер адключаны, іх можна лавіць, можна прыцягваць да адказнасці. І вось дапокуль той самыя еўрапейскія краіны не пачнуць гэта рабіць, прашу прабачэння, яны будуць купляць расійскую нафту. Кажучы пра прайс-кэпы, пра то, што на яе не купляюць. Спадару Ігару, Калі мы говорим про Індію, то цяперашняя ситуація в Індыі ёсць, скажем так, першыя пастаўкі венесуэльскай нафты, але пачатак вайны з Іранам, ён спрычыніў, паглядзім, дарэчы, як гэта будзе, таму што танкеры фізічна загружаны, яны знаходзяцца ўжо каля берагоў Мадагаскара, паглядзім, ці гэтыя танкеры дойдуць, праз 2-3 дні будзе бачна, ці Індыя вяртаецца да закупак расійскай нафты. Спадару Ігару, Спасылаюць на форс-мажорныя абставіны. Рызыкую выклікаць зноўку ваш смех, але яшчэ адзін момант хацеў удакладніць. На вашу думку, у гэтай сітуацыі, калі ў Расіі атрымаецца, вось як яна плануе, што адбудзецца? Расія больш выйграе вось ад гэтых магчымых здзелак з нафтамі, альбо она прайграе, калі ўлічыць, што -1 хаўруснік у яе, хаўруснік, які і ствараў напругу ў рэгіёне, адцягваў туды ўвагу, і які дастаўляў зброю, у тым ліку беспілотнікі. Як вы ацэньваеце? Ну, беспилотники, давайте так, беспилотники Российская Федерация купила технологию, она вырабляе их давно сама. Ну, принаймні, уже месяцев 10. А 10 месяцев тому гэта была проблема. Зараз гэта ўжо не такая праблема. Тут трэба яшчэ раз раздзяляць на тактычнае меркаванне і стратэгічнае. Тактычна, з пункту гледжання цяперашніх задач Расіі, гэта меншая увага да вайны в Украіне, гэта змяншэнне аб'ёму перадачы тых же самых супрацьракет, гэта азначае, боекамплекта да сродкаў супрацьпаветранай абароны Украіне. Гэта ідзе на карысць Расійскай Федэрацыі, плюс кошты на нафту. Таму тактычна Расійская Федэрацыя выйграе. Плюс гэта можна спрабаваць канвертаваць у стратэгічнае, і чаму Масква апошнія 2 дні актыўна падкрэсліла, што яна заходзіць на пастаянным кантакце з іранскім кіраўніцтвам, хутчэй за ўсё на пэўным моманце Путін зноў паспрабуе згуляць у карту, што давайте я буду пасярэднікам між Штатамі і Іранам. Іншая справа, і тут якраз такі наконт хаўрусніка, не хаўрусніка, што Пуціну не да канца давяраюць і ў Вашынгтоне, але Пуціну, як пасярэдніку, абсалютна не давяраюць Тэгеране. Таму што апошнія спробы Расіі влезці як пасярэднік, яны якраз такі наштурхоўваліся на супрадзеянне не Штатаў, а Ірану. І вось гэта вельмі цікавая акалічнасць, якую таксама трэба разумець. Таму казаць, што вось яны там 100% хаўруснікі, я бы так не браўся. Так, у іх блізкія пазіцыі да супрацьстаяння з краінамі умоўнага захаду. Актыўнасць Ірана па дэстабілізацыі рэгіёну, яна выгадна Расійскай Федэрацыі. З іншага боку, праца Ірана з Турэччынай, Азербайджанам па транзіту туркменскага газу да тэрыторыі Турэччыны і далей в Еўрапейскі Саюз, і планы па развіццю гэтага шляху, я маю на ўвазе рэканструкцыі газапровадаў, гэта ўкрайне выгадна Расіі. Працы Китаю, Туркменістана, Узбекістана, Турэччыны, Азербайджану, Арменіі па стварэнню паўднёвага галінкі сухапутнага калідору пояс і шлях, гэта наўпрост выклік расійскім, скажем так, інтарэсам. Таму тут, яшчэ раз, тут такая падвойна, вельмі цікавае стаўленне, з аднаго боку быццам бы і блізкія з пункту гледжання некаторых тэзаў знешняй палітыкі, з іншага боку, калі казаць груба, то і падгадзіць таму, каго называеш саюзнікам, у Крэмлі не супраць. Таму тактычна Расія выйграе. Стратэгічна тут вельмі шмат што залежыць, яшчэ раз, ад таго, як будзе пазіцыянавацца Іран
у будучым. Гэта азначае, з аднаго боку, што будзе на рынку нафты, з другого боку, ці захаваюцца пералічаныя праекты газавыя, транспартныя, якія ідуць абыход Расіі. Калі і тое будзе і ўплыў, напрыклад, штатаў на рынок нафты, і паралельна захаваюцца транспартныя праекты, якія зніжаюць роль Расіі як транзіцера, ну, у такім выпадку Расіі гэта будзе ўкрай балюча. Спадару Ігор, давайте будзем назіраць за развіццём падзеяў у гэтым рэгіёне і прынамсі на сёння паставім кропку ў тэме Ірану, іранскай нафты і ўзаемаадносінаў з Расіяй. А ў нас ёсць яшчэ адна навіна, якую мы хацелі б з вами абмеркаваць. Стварыць і ўзброіць беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус у Польшчы заклікаў лідар еўрапейскіх краінаў Мікола Статкевіч. Адпаведны допіс з'явіўся ў тэлеграм-канале «Палітыка». Давайте паслухаем і вернемся. На тэрыторыі Польшы ўжо тысячы маладых беларусаў, змушаных пад пагрозай рэпрэсій пакінуць сваю краіну, прайшлі вайсковую падрыхтоўку. Мы прапануем сфармаваць з іх беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус. Мы заклікаем еўрапейскія краіны забяспечыць корпус фінансава, таксама баявым рыштункам, узбраеннем і вайсковай, у тым ліку і цяжкой тэхнікай. Ну што ж, як вы ацэньваеце такі заклік, наколькі ён рэальны ў цяперашніх умовах? Ну, пытанне першае і ключавое. Гэта беларускі корпус ці гэта беларусы на службе войска польскага? Вось гэта вельмі важна. Таму што калі беларускі корпус, гэта азначае, тады паўстае пытанне, каму будзе ён падпарадкаваны, чые загады ён будзе выконваць і куды будзе скіравана гэтая зброя. Гэта азначае дэ-факта, што, допустим, в дадзеным выпадку Польша пагаджаецца размяшчаць на сваёй тэрыторыі пэўны кантынгент, які не падкантрольны Варшаве цалкам. Другі варыянт – гэта пытанне польскага заканадаўства і польскага бюджэта, альбо бюджэта НАТО. Таму вось тут варта проста таксама, гэта два розныя кірункі. Трэці складнік, ну, ён называецца рэкрутинг, то бишь можна казаць пра тысячы людзей, там, тысячи амбітных людзей, пытанне, колькі ты рэальна можаш прыцягнуць на службу, потому што, яшчэ раз, гэта не тое, каб апрануць пашытую форму там з прыгожымі нейкімі пагонамі, які нічога не значыць, взяць сцяжок і выйсці на нейкі мітынг ці на канферэнцыю, не. Гэта вайсковая служба, гэта азначае, што ты кідаеш свой стары занятак, ідзеш на вайсковую службу, і гэта прафесія. Таму, напрыклад, фармаванне нейкіх падраздзяленняў беларускіх, але ў складзе ўзброеных сілаў Украіны, я больш у гэта веру. З пункту гледжання польскіх, ну, зноў-такі, наступнае пытанне афіцэры. І далей все упіраецца в бюджэт. Калі мяне прасілі наконт гэтай тэмы таксама пракаментаваць, я ізноў падняў, ну, самыя маленькія разлікі. Што такое корпус? Я просто дам разлікі у гледзяшча адной матастрэлковай брыгады. Адна матастрэлковая брыгада – гэта 2500 людзей, яшчэ раз, якія знаходзяцца на кантракце. Допустим, что все на казарменном становішчы, допустим, что яны ўзяты з людзей, які не маюць вялікіх доходаў, але ўсё адно па польскіх мерках мінімальна, колькі ты можаш плаціць вайскоўцу, калі нават не параўноўваць з заробкамі польскага вайскоўца, то гэта ад 1000 евро. Ну, мінімальна на месяц. І от калі ты средний заробак 1000 евро, ну, маецца на ўвазе, што афіцэрам можа быць болей, то бригада 2500 человек. 12 месяцев на 1000, на 2500. Это 30 миллионов долларов на год. Только на заробки. Калі гэта казарменное становішча, то гэта азначае, што ты мусіш людзей нечым карміць. Окей, калі харчаванне нават берем не по польскіх коштах, а по коштах, допустим, Боснии и Герцеговины, там, альбо Украины, менш багатай краіны. Гэта мінімум 15 евро на день. 15 евро на день, на 365 дзён, на 2500. Гэта яшчэ 13 альбо 14 мільёнаў. Далей цяжкая тэхніка, гэтак далей. Мотастрэлковая бригада – гэта 4 батальёны мотастрэлковых, без дадатковых. Вот один мотастрэлковы батальён – гэта танкавая рота, 12 танкаў. Гэта 24 мільёны.
Гэта 3 роты на БТР альбо БМП. Калі браць М113 падтрыманыя, гэта самы танны варыянт, гэта 300 тысяч. Без узбраення, просто вот корпус, рухавік і так далей. Гэта са складоў захавання дзесьці канца 70-х гадоў вырабніцтва. А 3 роты гэта ад 39 до 42 машин. Ну, лишим 39 машин. Гэта яшчэ 11 миллионов 700 тысяч. Гэта мінімум 12 мінамётаў, 240 тысяч. Гэта мінімум 20 грузавікоў, яшчэ 900 тысяч. Гэта баявыя эвакуацыйныя машины, гэта яшчэ 800 тысяч. І разам вот, заробак на першы год, і вот толькі гэтая тэхніка, гэта мы атрымліваем 140, ну такі батальон 44. Разам атрымліваем 148 миллионов 960 тысяч доляраў. Гэта толькі на стварэнне на тэхніку. Яшчэ раз, гэта без роты сувязі, гэта без батальона беспілотных сістэм, гэта без артылерійскага батальона, гэта без медпункта, гэта без роты матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння, гэта без там шифравальшчыкаў і гэтак далей.